Жураўліны крык, частка 3. На пераездзе першы ўчуў нядобрае баец пшанічны. Да змяркання ён ужо выкапаў глыбокі ў свой рост акопчык, прыладзіў на дне прыступак, каб можна было страляць і выглядаць, а таксама яміну ў баку, каб пры патрэбе спрытней выбрацца наверх. Пасля старанна прытрусіў хрусткім быльнягом бруствер, аддаў лапатку глечыку, які ўсё яшчэ калупаў побач жалезінай, і, ускочыўшы, стуліўся на дне новага сховішча. Тут было зацішна і болей утульна. Кінуты на спот ахапак быльнягу засцерагаў ад зябкай сырасці. Пшанічны захінуў ім свае ногі ў стаптаных брудных чаравіках, выцер аб палушыня запэцканыя рукі і развязаў рэчавы вяшок. Там баец трымаў на галодны час акраец здабытага ў нейкай вёсцы сялянскага хлеба і добры кавалак сала. Ён даўно ўжо прагаладаўся і хацеў есці, але на людзях усё не наважваўся рабіць гэта, бо тады трэба было б падзяліцца. А дзяліцца пшанічны не хацеў. Ён ведаў, што ў іншых, апроч якога кавалка чэрствага хлеба, з яды болей не было нічога. Але не яго гэта клопат, хай кожны дбае пра самога сябе. А на тое, каб дбаць пра ўсіх, ёсць начальства, хоць бы Карпенка, гэты строгі і шчыры служака. І цяпер, напрацаваўшыся і нямала згаладаўшыся, пшанічны разгарнуў у прыцемках паперку, дастаў з кішэні складаны ножык на медным ланцужку і, адрэзаўшы палову кавалка, адкроіў яго на дробныя тлустыя скрылёчкі. Астатняе ён загарнуў у газеціну і схаваў на спод напакаванай рознай драбязой тарбіны. Са смакам жуючы, не вельмі спраўнымі, пашчэрбленымі ўжо хваробай і часам зубамі, пшанічны думаў, што трэба было б яшчэ назбіраць быльнягу, каб закапацца ў яго і прыкімарыць, як кажа свіст, якую гадзіну ўначы. Праўда, узводны трапіў дужа прыдзірлівы і вельмі службісты. Гэты прыдумае яшчэ якую работу да ранку. Але пшанічны не такі прастак, як той глечык ці падслепаваты фішар, каб са шчырасцю рабіць усё, што ад яго дамагаюцца. Ва ўсякіх абставінах ён зробіць не болей, як для адводу вачэй, і як-небудзь сябе не пакрыўдзіць. Гэтыя павольныя і разважлівыя ў цішы думкі чалавека раптам прыпыніліся ад далёкіх раскацістых стрэлаў. Пшанічны ад нечаканасці прыціх з напханым ядою ротам, услухаўся. Потым, хоценька згарнуўшы ў кішэню хлеб і сала, узняўся ў акопе. Над лесам выслізнула ў неба рассыпістая гронка ракет, асвяціла на момант чорныя зубцы лясных верхавін і знікла. «Гэй!» — крыкнуў баец са сваіх таварышаў. «Чуеце? Акружаюць!» Вакол ужо стала зусім цёмна, беленымі сценамі трошкі шарэла старожка, вырысоўваўся яшчэ ў небе зламаны дышаль шлагбаума. Чутно было, як капаўся побач у яміне рупны глечык і ля чыгункі дзяўблі зямлю свіст за Аўсеевым. «Аглухлі, ці што? Не чуеце? Немцы ў тыле!» Глечык учуў, выпрастаўся у сваёй неглыбокай яшчэ яміне, выскачыў з акопа Аўсеяў і, прыслухаўшыся цераз бульбянішча, накіраваўся да пшанічнага. Недзе ў цемры мудрагеліста вылаяўся свіст. «Ну што?» — казаў з акопа пшанічны. «Дакапаліся? Каб не я, дык і праваронілі б. Чакалі да падмогі з тылу, а там ужо немец». Аўсеяў неяк паныло маўчаў, строячы побач і услухоўваючыся ў гукі далёкага бою. Неўзабаве ля яго з цемры з'явіўся свіст, падышоў і спыніўся ззаду насцярожаны глечык. А там, удалечыні за лесам, зачыналася грымотная начная бойка. Да першых кулямётаў далучыліся іншыя. Чэргі іх, напаўзаючы адна на другую, зліліся ў далёкае, прыглушанае ветрам грымотце. Бязладна і нетаропка загрукалі вінтовачныя стрэлы. У чорнае паднябессе яшчэ ўзляцела ракета, потым
другая і дзве разам. Дагараючы, яны знікалі са змрочнымі вершалінамі дрэў, а на нізкім захмараным небе яшчэ нейкі час мігалі няяркія палахлівыя водсветы. «Ну?» — не сціхаў усё Пшанічны, звяртаючыся да насцярожаных прымоўклых людзей. «Што?» «Што ты нукаеш? Ну што нукаеш, мурло?» — злосна азваўся Свіст. «Дзе старшына?» «Фішараў сакрэт павёў», — сказаў Аўсеў. «А тое нукаю, што трэба нешта рабіць. Акружылі ж, вось, і ну!» — не збавіўшы тону, гарачыўся Пшанічны. Яму ніхто не адказаў, усе стаялі і слухалі, апанаваныя наплывам благіх прачуванняў. А там, у далёкай цемры ночы, усё разлягаліся чэргі, бухалі гранаты, ветрам разносілася ўдалячынь нягучнае здалёк рэха. Людзі змаркатнелі, самі сабой апусціліся долу іх натружаныя рукі, ліхаманкавая трывога ўрывалася ў думкі. У гэтай панылай маўклівасці і застаў іх старшына, які, цяжка дыхаючы ад доўгага бегу, з'явіўся ля старожкі. Ён, вядома, разумеў, што сагнала людзей на гэтай крайняй ячэйкі, ведаў, што ў такіх выпадках самае лепшае без лішняй разважнасці пусціць у ход сваю уладарнасць і цвёрдасць. І яшчэ здалёк, не тлумачачы нічога і не супакойваючы, старшына са знарочыстай злосцю закрычаў: «Ну што пасталі, як тыя слупы на ўзбочыне? Чаго спалохаліся, га? Падумаеш, страляюць! Вы што, не чулі стрэлаў? Ну што, Глечык?» Глечык сумеўся ад таго грубаватага звароту, вырухнуў цемры плячыма. «Ды вось акружаюць, таварыш старшына». «Хто сказаў акружаюць?» — зазлаваў Карпенка. «Хто?» «Што акружаюць, факт. Не булка з макам», — бурліва зазначыў Пшанічны. «А ты маўчы, таварыш баец, падумаеш, акружаюць. Колькі ўжо акружалі? У Тодараўцы раз, у Баровічах 2, пад Смаленскам тыдзень выбіраліся 3. І што?» «Дык то ж усім палком. А тут што?» «6», — азваўся з цемры Аўсеў. «6», — перадражніў Карпенка. «А гэтыя 6 што, дзеўкі? Ці байцы Чырвонай арміі? Нас вунь у Фінскую на востраве 3 засталося, 2 дні адбіваліся ад кулямётаў, снег да моху растаў, і нічога, жывы. А то 6. Дык то ж у Фінскую, а то ў нямецкую, усё роўна». «Ужо крыху спакайней», — сказаў Карпенка і змоўк, адзіраючы ад газеціны на цыгарку. Пакуль ён ладзіў папяросу, усе маўчалі, пабойваючыся выказваць невясёлыя здагадкі і пільна ўслухоўваючыся ў гулкі бою. А там, здаецца, пакрысе рабілася цішэй. Ракеты болей не ўзляталі, страляніна прыкметна радзела. «Вось што», — сказаў старшына, слінячы цыгарку, «няма чаго мітынгаваць. Давай капаць кругавую, ячэйкі злучым траншэяй. Слухай, камандзір, а можа лепей адыдзем, пакуль не позна, га?» — памяркоўна спытаў Аўсеў, зашпільваючы шинель і бразгаючы спражкай сваёй папругі. Старшыня грэбліва гмыкнуў, даючы знаць, што яго здзіўляе такая незразумелая прапанова, і з прыкрасцю запытаў: «Загад, ты чуў? Закрыюць дарогі на сутку». «Загад, ты чуў? Закрыць дарогу на суткі. Ну і выконвай, няма чаго балбатнёй займацца». Усе нявесела маўчалі. «Ну, даволі. Давай капаць», — больш бадзёра і ласкава сказаў камандзір. «Акапаемся, і заўтра як у мамкі за пазухай будзем». «Як у мурла ў торбе», — жартоўна зазначыў Вітька Свіст. «І суха, і цёпла, і гаспадар шануе. Ха-ха. Пайшлі, паніч, давай брацца за справу, ярына зялёная». Тузануў ён за рукаў Аўсеева, і той нехаця падаўся за суседам у змрок ночы. Глечык таксама пайшоў на сваё месца, а старшына моўчкі пастаяў, зацягнуўся разы 2 махорачным дымам і прыцішна строга сказаў Пшанічнаму: «А ты ў мяне наклічаш бяды, я з цябе скуру спушу за твае штучкі. Папомніш». «Якія штучкі?» «Такія», — пачулася з цемры. «Сам ведаеш».